Нібито війна почалася. Эй, шериф, у звычайным адзенні вас і не пазнаць. Сёння ў мяне выходны. Спадзяюся, ён пройдзе спакойна. У нас праблема. У 2013 Узброены картэль рвецца да мяжы. Верагодней за ўсё, яны рушаць да вас. я бачыў дастаткова крылья смерці. Уяўляю, што будзе. Фільм Кім Джі Вона. Калі яны з'явяцца ў нашым горадзе, я буду змагацца. Цудоўненька. Як вы, шериф? Як стары. Нясі ўсё, што ёсць. Арнольд Шварценеггер. Ты хто нахрен такі? Я шериф. Апошні рубеж. Да ты круты. Ходзіш у качалку?